Лічбавы тыдзень у Гомелі працягваецца. Сёння адбылася цырымонія падпісання пагадненняў аб развіцці інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій. Гэта мемарандум аб супрацоўніцтве паміж аблвыканкамам і сакратарыятам Назіральнага савета парка высокіх тэхналогій і пагадненне аб супрацоўніцтве ў сферы электроннага ўрада з Нацыянальным цэнтрам электронных паслуг. Таксама замацаваны намеры аб рэалізацыі пілотнага праекта па ўкараненні сістэмы кантролю на транспарце і па стварэнні камбайна с элементами беспилотных технологий. Одно из соглашений с Гомельским облавтотрансом по контролю бдительности водителей. Второе соглашение было подписано между Гомсельмашем и Гомельским государственным техническим университетом по разработке и дальнейшему пилотированию беспилотных технологий. Я думаю, что как раз-таки эти соглашения станут стартом для того, чтобы в Гомельском регионе появились цифровые решения, которые обеспечат эффективность для реального сектора экономики и для повседневной жизни в области транспорта. Першыя практычныя вынікі плануецца паказаць ужо ў бліжэйшыя месяцы.